Браце, проста паглядзі, які смешны мем. Туды гэтых правалівачкоў. Дарэчы, пра іх. Гэтыя пакрыўджанкі ў наце зноўку не разумеюць жартаў і ў адказ посцяць свае бессэнсоўныя высеры. Але мы ж з табой разумеем, што яны проста дурныя, якія нажываюцца на ўнутранагрупавым фаварытызме, зводзячы і так нізкую інтэлектуальную нагрузку мем-культуру на ўзровень жартаў мы яны. І уяўляеш, яны гэта хаваюць, уяўляеш? Ім прыемна адчуваць сабе часткай правільнай групы, адчуваць сабе лепей за іншых. Гэта даходзіць да таго, што дастаткова проста сказаць слова «павестачка». І гэта выклікае некантралюемы смех. Не тое, што калі мы кажам «павестачка». Няхай ультра і далі сядзяць у сваіх інфабурбалках, але мы-то ўсё разумеем, мы не такія. Нам не трэба турбавацца пра гэта. Мы дакладна бачым свет такім, якім ён ёсць. Не як яны. Мы, а не яны, разумееш? Яны проста не хочуць пачуць нашыя вельмі пераканаўчыя аргументы і важныя ідэі. Чуеш? Яны не хочуць слухаць нас. Мы і яны, так? Мы і яны. Мы, яны. Мы, яны. Мы, яны. Мы, яны. Мы і яны. О, дарэчы, глядзі, які пашпільны мем знайшоў.